Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы, два дактары палітычных навук. Гэта Андрей Казакевич. Андрей, прывітанне. Вітаю. И Сергей Богдан. Сергей, добрый день. Добрый день. Я нагадаю нашим слухачам, что Сергей выкладае ў Свабодным універсітэце Берліну, а Андрей – директор Института политической сферы. Вот у него за спиной постер этого института. Тема нашей сегодняшней гутаркі, ці можа на года больш, гэта заява беларускага амбасадара ў Москве Владимира Семашки, які сказаў, што Лукашенко и Путин подпишут в Москве все дорожные мапы интеграции. 2,5 гады ішла падрыхтоўка іх, у пэўныя моманты той же самый спадар Семашка казаў, што вот уже вось подпишут, ну вот их так и не подписывали, ну а теперь, может быть, то же самое, повторится. Сергей, як вы оцениваете вот эту падзею по модулю того, что это сапраўды адбудзецца? Як значнае адступленне і здачу пазіцыі беларускім урадам пад, відаць, ціскам, якому яны ўжо супраціўляцца былі немагчымым. Падазраю, што гэта хутчэй ціск эканамічнага кшталту, і наўрад ці гэта можна тут казаць пра нейкую ахвоту сапраўдную да гэтага ўсяго. І магу нагадаць толькі, што вось беларускі прэм'ер-міністр у траўні, здаецца, якраз і сказаў, што былі гэтыя дарожныя карты, але больш за ўсё мы змаглі наблізіцца максімальна па іх за апошнія 6 месяцаў. Тады атрымліваецца, што 6 месяцаў якраз вось час гэтага самага жорсткага палітычнага крызісу, які перажывае Беларусь пасля выбараў, унутрыпалітычнага крызісу, вонкавапалітычнага крызісу. То бок ясна, што Менску проста даводзіцца паціху капітуляваць. Андрей, наколькі я ведаю, вы з Сергеем шмат чым не згодныя, і прынамсі в ацэнках таго самага палітычнага крызісу в Беларусі. Але але у ацэнцы той падзеі, якая можа быць, вы таксама з ім не згодны, ці тут якраз у вас больш блізкія пазіцыі? Па-першае, конечно, еще паглядзім, так, потому что мы розныя заявы, што вось падпішам, вось уже все готове, чуем не першы раз, але напэўна так, прынамсі гэты год, крызісны год, Россия могла скарыстаць для того, каб просто офіцыйны Мінск даціснуць, для того, каб сапраўды пакет гэтых мап быў падпісаны. Хаця пры гэтым я не думаю, што будуць падпісаныя нейкія мапы, якія там сур'ёзна будуць абмяжоўваць беларускі суверэнітэт, фармальны прынамсі. Напэўна, все-таки в асноўным гэта будзе тычыцца нейкіх сектаральных ці галіновых пытанняў. Хаця, конечно, гэтыя пытанні будуць узмацняць і без гэтага вельмі моцны кантроль ці ўплыву, лепш сказаць, России у Беларусі. А вось ці так это істотна з улікам аднаго чынніка, на які спаслаўся і спадар Семашка, што подписывается все ж таки при всем при тым некая рамка дзеяння. Скажем, податковый кодекс. Это же не тая справа, что Лукашенко 9 верасня подписывая введение в Беларуси российского податкового кодекса. Спадар Семашка сказал, что это зойме 2, может 2,5 гады. А як умеют гандлявацца беларускія чыноўнікі, мы ведаем, это не самая горшая их якость. И это могут быть вельмі вязкие перамовы, и не может так оказаться в выніку, что аніякага агульнага или нават блізкага кодексу и не будзе, и нават и праз 2 гады, як той, так сказать, той
байцы, як Хаджа Насреддин абяцаў там Ішака навучыць персідскай мове. Ну, в принципе, да, для белорусской знешней политики, ну, все апошние 2 десятигодия, нават больше, было характерно, ну, неумение, да, ці нежаданне выбудоваць нейкія устойлівыя інстытуты, устойлівыя доўгатэрміновыя стратэгіі супрацоўніцтва і з Захадам, і з Расіяй. Все заўсёды трымалася на нейкіх такіх паўдамоўленасцях. Ці калі ёсць дамоўленасці, то потым сапраўды пайсці нейкія там гульні, звязаныя з дэталямі, перагуляць гэта праз вот, загразанне ў дробязях. І, конечно, гэта і будзе працягвацца. Просто поле для маневра натуральна скарачаецца. Чым больш папераў падпісваецца, тым меншы калідор, у межах якога беларускія чыноўнікі, беларускія ўлады могуць нейкім чынам лавіраваць. И, в принципе, ну, конечно, сама нават уніфікацыя падаткового законодаўства, гэта, ну, формально еще не будет значить, что там Беларусь, скажем, загубить контроль над фискальной системой и финансовой системой. Хотя то, что просто будет переписано, хоть за все так оно и будет, да, переписано российское законодательство, будет уведено российское программное забеспечение, разные правила, да, что тычется податков. Это, конечно, ну, будет такая вот у выніку институциональная привязка, да, для Беларуси у дачынення до России. Ну и я так разумею, что стратегия Москвы как раз и заключается в том, как ну вот больше и больше накидывать разного кшталту вот ланцугов для Менску, как бы нават у выніку, калі ситуация политическая внутри изменится, нават калі прыйдзе нейкі новый урад, ну, в выніку все-таки свои стратегічныя інтарэсы в Беларуси захаваць и захаваць Беларусь в орбите своего политичного и экономичного уплыву. Сергей, а як вы лічыце, вот якой можна чакаць міжнароднай рэакцыі, ну, першую чаргу рэакцыі Захада, мы в гэтым выпадку гаворым, ну, вот гучалі тезісы про тое, што, значит, калі будзе падпісаная саюзная дамова, то паколькі она падпісана Лукашенко, то она будзе легітымная, але, як бы сказаць, складанасці стаўлення да легітымнасці, или, скажем так сказаць, яе градуяванасць, ну, мы бачылі на прыкладзе апошняга крэдыту МВФ. Вот Венесуэлу не признают, и Беларусь как бы не признают. Але вот пытание выделения кредита МВФ, вот это оказывается, что не так не признают, как Венесуэлу не признают. Это с одного боку, а с другого боку, ну вот калі б выніку интеграцыйнага пагаднення, ну вот, скажем, русский сцяг звіўся над Менском. Ну это як бы вот понятно, это палітычная ўлада Москвы над Беларусью. А умовно кажучи, ну, прийме Беларусь российское законодавство податковое. И как бы, и что, вот, умовно кажучи, Байден скажет, нет, я это забороняю, это там замах на белорусский суверенитет? Скажет? Ну, калі можна, я хотел бы еще крыху сказать про попереднее пытанне. А менавіта тое, што ці гэта нешта азначае, ці зноў будзе валакіта з боку таго ці іншага боку, ну, найперш беларускага, і пытанне дарожных картаў гэта такое нейкае пытанне хутчэй сімвалічнае. Я так думаю, бо з аднаго боку тут можна, канешне, і сказаць пра заявы зноў такі сямашкі яшчэ пры канцы чэрвеня пра тое, што стаіць пытанне ў найкарацейшыя тэрміны да 1 студзеня стварыць адзіны рынок там, нафты, нафтапрадуктаў, газа, электраэнергіі, увесці адзіную прамысловую сельскагаспадарчую палітыку, уніфікацыю, там даўжэзны спіс. І гэта выглядае як крыху такі нават алярмісцкі тон з яго боку. Але тут нават справа не ў тоне, а ў тым, што ўжо адбываецца. І я нават не буду спасылацца на тое, што адбываецца
адбываецца ў галіне палітыкі бяспекі, дзе беспрэцэдэнтныя рэчы адбываюцца, калі наоборот ужо расійскія вайскоўцы удзельнічаюць ва ўнутраных мерапрыемствах для беларускага войска, чаго раней ніколі не было, на тое, што закупляецца, на тое, якія праводзяцца трэніроўкі, таксама беспрэцэдэнтныя. То бок там можна сказаць, што Лукашенко можа гуляе з расійскімі генералами супраць расійскага Газпрому, спрабуе разыграць такую камбінацыю ўнутры расійскай палітыкі. Добра, але я укажу на такі неабвержаны абсолютно факт перанакіравання транзітных, велізарных транзітных плыняў на Расію, які, безумоўна, просто падрывае падваліны беларускай дзяржаўнасці так, як нішто не падрывае. І гэта, бадай, нават горш, чым усе гэтыя карты, таму што тым самым мы фактычна застаемся на волі Крамля, і тут уже нават ніякіх дарожных картаў асабліва не трэба, дарожныя карты хутчэй фармалізуюць гэты стан. І я падкрэслю, гэтае перанакіраванне ўжо пачалося, дасягнула значнай меры, і яно працягваецца. Ну, а што датычна пытання пра міжнародную легітымнасць усяго, што адбываецца, ведаеце, ўсё ж такі за ўсёй рыторыкай пра правы чалавека, пра змаганне за дэмакратыю, мяне больш за ўсё здзівіла, калі сапраўды даволі шмат людзей пачалі казаць адначасова з гэтай рыторыкай, я маю на увазе чыноўнікаў або афіліяваных з заходнімі урадамі ці з урадамі суседніх краінаў, экспертаў пачалі казаць пра тое, што ну вось гэта ўсё вот важна, і не трэба сюды нам мяшаць геапалітыку, гэта ўсё вам да Макея. Ідзіце да Макея, пра гэта ўсё размаўляйце. Нам гэтыя ваши дэмагогі не трэба. Гэта мне казалася не адзін раз і не адным чалавекам. І калі кажаш, што ну дык як гэта вы хочаце праз паглынанне Беларусі Пуціным палепшыць сітуацыю з правамі чалавека і дэмакратыяй, ну там фактычна ідзе адказ у нікуды, у тым, што гэта зноў-такі гэта ўсё рыторыка Лукашэнкі, і гэта мы больш на такі гачок мы больш не павядземся на такую вось улоўку. Але фактычна як бы ўжо гэта адбываецца, то бок пра тое, што легітымнасць у значнай ступені страчаная, тут гаворкі нават няма, то бок сапраўды у значнай ступені трэба прызнаць, што Беларусь сапраўды пераходзіць паступова у такі шэры легальны стан міжнародны. І гэта было дасягнута вось намаганнямі, прабачце, але ўсіх бакоў. Да гэтага прыклаўся не толькі Лукашенко, хаця безумоўна, што ён галоўны вінаваты, і гэта вынік заканамернай яго палітыкі за шмат гадоў. Але удзельнічалі ў гэтым усе бакі. Андрей, и вам тоже питание, вот этот фактор международного признания, наколькі ён, на ваш погляд, важны? Вот 9 верасня Лукашенко и Путин нечто подпишут, некие пакеты, может быть, несколько документов об интеграции в податковой сфере, в мытной сфере, махчима в военной сфере, махчима еще в какой-нибудь сфере. Вот ваш прогноз реакции Захода, ну, в первую чергу Захода, як они это спрымуць, признаюць ли яны гэтыя пагадненні, калі яны ўвогуле патрабуюць нейкага прызнання? Не, ну, тут пытанне маштабу. Конечно, калі гэта будуць такія вот галіновыя, так назовем гэта, да, пагадненні, звязаныя з асобнымі сферамі палітыкі, то ніякай рэакцыі хутчэй за ўсё не будзе. Ну, ці яна будзе такая, ну, фармальна, да, што мы уважліва сочым за гэтым, мы не прызнаем легітымнасць, мы не прызнаем дамовы, але, ну, в прынцыпе, гэта абсалютна, скажем так, будзе сімвалічны крок. Я думаю, што нейкую сур'ёзную рэакцыю можна чакаць толькі ў тым выпадку, калі такія пагадненні, яны напрамую будуць закранаць пытанне беларускага суверэнітэту, ну, фармальнага суверэнітэту. Ну, але зноў жа, ну, Путін з Лукашенко, яны нават не маюць паўнамоцтваў такія рэчы падпісаць. Так ці інакш, гэта будзе ўпірацца ў беларускую канстытуцыю трэба мяняць праз рэферэндум, да, ну, прынамсі, фармальна гэта патрабуецца. Таму то там, значит... Балазе он хутка, дарэчы.
Ну, это уже іншая гульня, да, і будзе іншая дыскусія, будзе дастаткова часу, каб, скажем, зноў жа заходнім краінам неяк фармаваць сваю пазіцыю на гэты конт. Ну і плюс давядзецца все-таки чакаць так ці інакш рэакцыі беларускага народу. Фальсификация, не фальсификация, но или все одно это открывает такие, ну, значные ризики, так, для всей этой компании. Тому вот отказ такі, залежить ад маштабу. Калі будзе сапраўды нешта сур'ёзнае, што можа пагражаць палітычна-правовому статусу Беларусі як незалежнай дзяржавы, то реакция может быть. Калі гэта будзе тычыцца вот некага сектаральнага рэгулявання, хутчэй за ўсё будзе менавіта гэта, то так яны будуць вымушаны зачыніць на гэта вочы, ну, рэшце-рэшт, гэта такое, ну, гэта вузкае пытанне, да, па якім і оно сапраўды двухбаковае атрымліваецца, так, то есть оно там не на вопрос не тычыцца вот там пагаднення ў Беларусі з іншымі краінамі, потому что не меняется ее статус. Вот, і гэта пытанне хутчэй за ўсё просто будуць праігнараваны, в том сэнсе, што ніякай такой сур'ёзнай рэакцыі, напэўна, на іх чакаць не давядзецца. А калі яна будзе, то будзе мець пераважна такі сімвалічны характар. Ну, вы уже сказали про реакцию громадства, белорусского громадства, что оно, дарэчы, чыннік і для, скажем, заходняй реакции свету. Ну, мы памятаем, что, скажем, в 96-м годзе пасля падпісання адпаведных інтэграцыйных дамоваў былі давольна масавыя выступы ў Беларусі. Былі таксама масавыя выступы, менавіта, як бы мовіць, прымеркаваныя к этому інтэграцыйнаму працэсу у снежні 19-го году. Ну і вот прыгаданыя з Сергеем пратэсты мінулага году, якія, правда, не былі звязаныя з інтэграцыйнымі праектамі, але яны былі вельмі масавыя. Вот зараз некая такая синергия может отбыться. То есть Лукашенко с Путиным нечто подписывают, и реакция довольно бурная. Ці такого не будет по разных причинам. Андрей. Ну, мне падаецца, што такога не будзе, і не будзе таму, што ну, склалася так. Я думаю, што тым ліку за небяспекі негатыўнай грамадскай рэакцыі, што все гэтыя працэсы ідуць, ну, як бы таемна, да, і незаўважна, лепш нам так сказаць, незаўважна, да. Я думаю, што расійскі і беларускі бок будуць імкнуцца гэтыя змены зрабіць сапраўды незаўважнымі для грамадства, каб іх не раздражняць, каб не мабілізаваць, асабліва ў умовах палітычнага крызісу, які в Беларусі так працягваецца. Ну, вот, як вот вы правильно сказали, да, ну, напрыклад, падатковае заканадаўства. Ну, хто там ведае, разумее, што там, якім чынам гэта абмяжуе беларускі суверэнітэт, тым больш это будзе расцягнута там на шмат год, там, да. Потым там, скажем, вот супрацоўніцтва... Дарэчы, хочу дадаць, калі вы памятаеце, некаторыя беларускія бізнесоўцы, не все, ну, некаторыя казалі, ай, чё, ай, нормально, добрае заканадаўства, лепш за наше, для нас, для бізнесоў, для бізнесоў. Ну, возьмем, напрыклад, яшчэ якое-нибудь там пытанне, супрацоўніцтва ў энергетычнай сферы. Там таксама Беларусь можа згубіць пэўную аўтаномію, ну, але пры этом атрымае, напрыклад, там кампенсацыю за падатковы манёвр. Ну, вот, зноў жа, да, для грамадства гэта не з'яўляецца чымсьці таким вот, ну, реально мобілізуючым фактарам. Вот, каб, скажем, уводзілі наднацыянальныя органы, там, ці яшчэ што-нибудь, вот, как вот сапраўды палітычна абмяжоўвалі, да, беларускі суверэнітэт, то так, гэта, напэўна, мог бы быць неким таким триггером. Так само мог бы быть триггер в тым выпадку, калі гэта было вот массово, помпезно неяк адзначена. Вот, памятаеце, напрыканцы 19-го года была спроба России вот до юбилея зрабіць вот нешта такое гучнае, поставіць такую вялікую прапагандысцкую кропку. Гэтага не было зроблена, і улады супраціўляліся, плюс была спроба пратэстаў, ну, не вельмі шматлюдных, але тым не менш. Вось. Але пасля гэтага відавочна, што стаўка менавіта на тое, каб зрабіць такую вот гэту інтэграцыю паўзучай, незаўважнай, каб зноў жа не выклікаць нейкія сапраўды заўважныя пратэсты. Ну, адпаведна, не рабіць такіх нейкіх гучных
кампаній, гучных заяваў на гэты конт, а просто вот паступова там асобных сферах все больш і больш завязваць Беларусь на Москву. І я думаю, што па гэтым сцэнарыю уласна і будуць прасоўваць свае інтарэсы, будуць прасоўваць свае інтарэсы расійскі бок. Сергей, и то же у меня питание до вас, ну, только, может быть, в более таком широком контексте, что как бы температура громадской реакции не обовязково вымеряется, ці не только вымеряется колькостью протестовцев на улице. Ну, есть в Беларуси совые элиты, чиновные элиты. И вот яны неяк будут реагировать на вот это погоднение, яны будут выказывать неким чином свое незадовольнение. Чиновные элиты, врешті-решт, могут и не выходить на улицы, але дзейнічаць неким чином, як бы для того, каб ну, свое незадовольнение все-таки реализовывать. Бо белорусская влада это все-таки не только Лукашенко. Видите, я 2 месяцы более пробавил у белорусской провинции фактично, и я был довольно уражен узроўнем нелояльности у заўважных сегментах начальства. Гэта не выклікае сімпатыі, выглядае для мяне даволі так. Узгадваецца словы Юрыя Уласава, вядомага савецкага, не ведаю, як назваць яго, дысідэнта ці актывіста, які сказаў, што яго спыталіся, што вам больш за ўсё агіднае, ён кажа, массавае празренне. Так вот, як бы, массовое прозрение сярод людей, якія 20 гадоў былі старшынямі выбарчых камісіяў і займаліся тым, чым яны займаліся, як мы ведаем, і рабілі шмат што іншае, ну, конечно, ну, выклікае такія супярэчлівыя пачуцці. Таму я цалкам магу сабе ўявіць, што адпаведныя пачуцці як бы незадаволенасцю палітыкай рэжыму могуць быць выказаныя, але я подозреваю, что у значной ступені гэтай апозіцыйнасць якраз і можа быць каналізаваная ў плане таго, што ну вот раз гэтыя не могуць кіраваць, давайте ўжо тады як там. Ну, у Расіі ж сапраўды, відаць, у шмат такіх эканамічных пытаннях, адміністрацыйных пытаннях ўсё ліберальней. І сацыяльная блізкасць тут дапаможа, безумоўна, вось у тым, каб гэта каналізаваць у напрамку менавіта такой прамаскоўскай лініі. І я б яшчэ ўсё ж такі запярэчыў Андрэю пра тое, што я ўсё ж такі не згодны, што вось гэта так сакрэтна, невядома. Пра гэтыя дарожныя карты даўно ідзецца, гэтыя дэсанты расійскіх вышэйшых чыноўнікаў у Беларусі таксама заўважныя. Іншая справа, што у адрозненне ад ранейшых гадоў гэтым разам ось ужо апошнія гады паўтары на гэтым не завастраецца ўвага адпаведнымі лідарамі грамадскай думкі, так бы мовіць, журналістамі, палітыкамі. З гэтага больш не робяць праблему. І мяне, напрыклад, вельмі здзівіла, напрыклад, вось асвятленне пагаднення пра магчымасць уводу расійскіх унутраных войскаў у Беларусь, якое фактычна усімі СМИ, незалежными от белорусского урада, было прокомментовано в плане того, что а ничего страшного, а что тут такого, як бы, ну не треба перебольшить, что вы тут не расхистываете човен. И як бы, что не отвлекайтесь от протестов. Вот. Причем, что сапраўды пагадненне беспрэцэдэнтнае, яно нашмат горшае, чым тое пагадненне, якое Расія мае з Узбекістанам. І тое саме датычыцца многіх іншых выпадкаў. Прабачце, але, здаецца, калі не памыляюся, 14 верасня мінулага году был буйны, зноў-такі, дэсант такого расійскага начальства, которое приехало прессаваць чыноўнікаў лукашэнкаўскага рэжыму у плане таго, каб вось яны паводзілі сябе так, як хочуць у Крамлі. Была выдатная магчымасць прадэманстраваць, што вось грамадства супраць. Але для гэтага грамадству гэта мусілі тлумачыць. Вырашылі гэта не тлумачыць, вырашылі не, так бы мовіць, не збіваць з панталыку людзей, вот як бы пратэставаць трэба супраць вось гэтага, а там всякія гэта расійскія сляды, расійскія рэчы, гэта яшчэ падчас перадвыбарчай кампаніі такі вось ужо пайшоў настрой, што не трэба гэта завастраць. Ну, а пасля выбараў гэта і працягнулася. Там я тут не пагаджуся. Ёсць процьма тут
абсолютно правакацыйных момантаў. Яны нашмат горшыя гэтыя дакументы, чым тое, што падпісвалася у 95-96 годах. У 95-96 годах насамрэч гэта былі просто дакументы, якія вось Лукашенко падпісаў, таму што Ельцыну трэба было ўздымаць рэйтынг па сутнасці. Ні да чаго сур'ёзнага яны не прывялі. То бок гэта фармальныя паперкі, асабліва што датычыцца вайсковай інтэграцыі, гэта ўвогуле смешна. То бок это просто было фармалізаванае тое, што існавала і без таго, і ўсё, што было створана, былі папяровыя тыгры. Вось. А зараз падпісваецца тое, што сапраўды вядзе да непазбежных, да таго, што назад адкаціць будзе вельмі і вельмі цяжка. Ну, Андрей, я даю вам слово, я запярэчу там про тое, што там в 96-м годзе гэта так адбывалася. Ну, давайте тое, што не было реалізавана, гэта іншае пытанне, але ставілася мэта стварэння наднацыянальных органаў. Прычым вельмі часта гэта інтэрпрэтавалася такім чынам, што Беларусь непазбежна згубіць частку свайго суверэнітэту. Была ліквідавана мяжа, там, дзе ўжо была мытня, да, на беларускай рускай мяжы, да, і гэта зноў жа было зроблена ў гэтым рэчышчы. І гэта абсалютна не папяровыя былі тыгры, і я ўжо не кажу там пра розныя аспекты, звязаныя з эканамічным супрацоўніцтвам і гэтак далей, да, то есть просто уже тут няма часу все гэта выглядаць. І сучасная сітуацыя это якраз таки наступства, прычым інстытуцыйныя наступства тых пагадненняў, якія былі тады заключаны. Они былі, конечно, не выкананыя на 100%, але не былі чыста імітацыйныя. Там шмат што сапраўды прывязала Беларусь да России. Я еще крыху каментаваў вот тую секретнасць, не секретнасць. Ну, па-першае, я выправіўся, што не столькі не секретна, колькі незаўважна. Да? То есть это робіцца дозировано, незаўважна. Ну, скажем, вот калі Сергей, ты кажаш про тое, што прыехалі чыноўнікі там расійскія, начали пісаваць беларускіх чыноўнікаў. Ну вот дзе была інфармацыя про тое, што там сапраўды адбывалася. Гэта 90% гэта чуткі. А то, што нехта прыехаў, ну так як на гэта мусілі рэагаваць людзі в умовах палітычнага крызісу, да? То есть, ну, можна думаць, што там, конечно, былі просто гениальныя нейкія лідары внутри беларускай апозіцыі, яшчэ і на волі, да, якім бы далі магчымасць як бы вот ставіць гэтае пытанне. Но аб'ектыўнасць была якая, што большасць лідараў былі уже на той час альбо за мяжой, альбо ў вязніцы, і хто мусіў гэта фармуляваць, вот, как бы, да? То есть, калі мы кажам просто, ну, про реальныя нейкія палітычныя працэсы. Ну, але зноў жа падкрэслю, да, стратегія была зараз ёсць, да, вот менавіта России ў гэтых інтэграцыйных пытаннях зрабіць гэтую інтэграцыю якраз таки незаўважнай. Тое, што мы маем нейкія факты, то, што мы ведаем пра нейкія візіты, гэта, конечно, добра, але мы вельмі часта не ведаем ніякіх дэталяў, да? І да гэтага часу большасці гэтых картаў яны з'яўляюцца непублічнымі. І нават тыя фрагменты, якія мы маем, ну, яны уже могли 10 разоў змяніцца, да? Зноў жа, таму што мы не маем інфармацыю пра гэты працэс. І ў гэтай гульне беларускія ўлады абсалютна падыгрываюць Крамлю. Яны таксама робяць это максімальна непразрыстым, максімальна складаным працэсам. І ў такой сітуацыі, калі і першы, і другі бок робіць гэта непразрыстым, незразумелым, ну, мне падаецца вельмі складана тут сапраўды зрабіць гэта важным для грамадства, показать грамадству, не просто там сказать спекулятивно, что есть погроза белорусскому суверенитету, а показать грамадству, чем яна погроза, да, и откуда она исходит. Ну, скажем, вот то самое погоднение про внутренние войски, там, да, ну, это же погоднение, якое заключил Лукашенко, да, и пытание, кто погрожает в такой ситуации белорусскому суверенитету, Москва. Вот і іншае пытанне, да, все одно атрымліваецца так, што грамадская увага, яна канцэнтруецца на Лукашенка як асноўной агента, да, вось гэтых працэсаў, які прымае рашэнне, які запрашае Расію, які зараз выкарыстоўвае, ну, давайте прямо скажем, ну, махровую рускую нацыяналістычную тэрміналогію, ідэалогію, да, со всеми этими антизаходными элементами, со всеми всякими этими апелляциями до Сталина, там, до
такое, ну, скажем, назовем это советского консерватизму, да, і, ну, в принципі, напевно, навіть у ситуації політичної кризи можна було вибрати криху іншу стратегію, яка була б, ну, не настільки, скажем так, от, зав'язана на Росію, не настільки прив'язана до всього до цього. А у такій ситуації навіть ось такі речі, як зв'язані з суверенітетом, незалежністю, да, погрози всього цього у громадської свідомості починаються ставатися з самим Лукашенко, а не з неким Кремлем, який там гуляє в некі складані політичні гульні. Навіть коли вони є, вони просто не настільки бачні, як сама політика Лукашенка, накерована менавіта у сходній бок. Добре, дякую велике. А про Лукашенку, пробачте, але мені все зрозуміло. Я просто кажу про усіх остатніх. Тобто, добре, кейс Лукашенки, добре, ми його справу зачинили, все, присуд винесли, якби, я думаю, що одноголосно у цій аудиторії. Я просто закликаю поглядеть на поводины всіх остатніх і подумати, і задуматися усім над своїми поводинами. Окей, а як задуматися? Ти можеш ним ще порадити? Просто от мені це цікаво, як, ну, може бути так само, ніж міняти там у своїх поводинах, да, свої оцінки ситуації. Що конкретно, да? Вот, тому що, ну, на самой справі то і опцій-то не так шмат. Нет, ну я не думаю, что Юрий захоче эту частку включить в программу. Ось, але ну, не, ну конкретно, ведаешь, я лічу, что змена улады могла подбыться уже принамсі до конца того года, летась еще фактично, коли просто элементарно было, по-перше, больше ставку на забастовки, і каб была больше уваги до гэтага моменту, умоўна кажучы, контрактная сістэма заела ўсіх, і нейкія акцэнты ў гэтым напрамку яны вельмі шмат бы змянілі ў падтрымцы. Другое, каб ты не пагодзішся, але я скажу, што я гэта назіраў таксама на, што называецца, grassroots level, не было гэтых дурных наездаў на сілавікоў, асабліва вот як бы такіх агульных. Не было гэтых глупых выказванняў там у нейкіх чатах. Я не ведаю, можа часам гэта і правакацыйныя чаты, можа штосьці. Ад іх мусілі адмежавацца выразна. Трэцяе, каб было выразная вось пазіцыя, напрыклад, па гвалту. Каб было сказана Ціхановскай, той, хто выходзіць з гвалтоўнымі любымі дзеяннямі, ён не ад мяне. Гэта чалавек, які будзе асуджаны ў тым ліку і пры новым рэжыме. Кожны, хто выходзіць псаваць рэйкі, не можа быць ні палітычным вязнем, ні дысідэнтам. Гэта не наш чалавек, гэта чалавек, які змагаецца за рэжым. Вось. І так далей. Я магу тут як бы доўга гэта працягваць. Але я не бачу, что з гэтым не згодны, я што неяк фармуляваў, калі не, я просто кажу, што ну, тут могуць, я так разумею, што твоя ацэнка, я згодны, што сілавікі як бы там больш прапарцыйна ў разы абсалютна дурнога гвалту застасавалі і вельмі непрафесійна дзейнічалі. Але тут ўсё ж такі я б сказаў, што варта сказаць, што таму што гэтыя неправільна, таму мы не мусім адказваць на іх адмоўныя такія вось недапушчальныя дзеянні такім самым. І я разумею, што ў кожным статку могуць быць чорныя авечкі. Да? Ну, не хочу людзей з баранамі параўноўваць. Ну, добра, бываюць розныя як бы там вот людзі. Але гэта мусіць быць выразна сказана. Я, прабачце, хочу зноў-такі падкрэсліць, што апазіцыя ўсе гэтыя гады мела маральную вышэйшасць. Па двух пунктах, вельмі важных, якія былі заўважаныя і дагэтуль пра гэта памятаюць, прабачце, нават сілавікі беларускія. Гэта тое, што апазіцыя выразна раней адстаранялася ад любых праяваў гвалту, і гэта было заўважана, і гэта ставіцца ў заслугу, прабачце. Другое, што апазіцыя казала выключна, ў прынцыпе, па вялікім рахунку праўду. І гэта ўсе таксама бачылі. Не было нейкіх дзіўных заяваў пра тое, што вот насамрэч перамог Міленкевіч. Просто казалі, што Ярмошына зноў скрала выбары. І гэта было праўдай, і гэта было абсолютна нейкім кансэнсусам. І гэта нават ведалі ўнутры беларускага рэжыма, ніхто ў гэтым не сумняваўся. І гэта ўсе ўспрымалі як балаган. І вось гэта, напрыклад, маральная гэта вышэйшасць, яна страчана. Вось. І гэта вялікая параза вось гэтых пратэстаў у тым, што вот до гэтага дайшло. Добро, давайте мы на этом скончим, потому что мы уже довольно далеко отошли от стиплой темы белорусско-российской интеграции, но тем не меньше.
Я хочу нагадать нашим глядачам, что за тым, як все-таки будут развиваться подеи, что подпишут Лукашенко и Путин, якой будет реакция белорусов, якой будет реакция Заходу, яны могут сочить на YouTube-канале «Свобода Премиум».